Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым са студыі, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Удзельнік плошчы 2010. Ініцыятар перакладу на беларускую мову папулярнага серыяла «Гульня тронаў». Заснавальнік культурніцкай пляцоўкі «Прастора Бай» Алесь Квіткевіч. Алесь Квіткевіч днямі шакаваў сваіх сяброў і ўвогуле фрэндаў па Фейсбуку з заявай ці прызнаннем, што пасля ўсяго пералічанага ён на апошніх прэзідэнцкіх выбарах галасаваў за Александра Лукашенко. Што можа прымусіць так кардынальна змяніць свае погляды і ці сапраўды гэтыя змены кардынальныя і незваротныя? Мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта шакуючы публіку Алесь Квіткевіч. Добрый дзень, Алесь. Містер Прытанне, я адзін толькі маленечкі нюанс папраўлю з усяго сказанага, каб калегі, якія якраз ініцыятарамі перакладу «Гульні тронаў» на беларускую мову, ёсць кампанія «Вылком». Тады была «Вылком», цяпер А1. Мы выканалі сваю працу, але ініцыятарамі былі яны. Это каб быць ўжо там да літары дакладным. Ну, да літары дакладным, тым не менш сваю значную ролю менавіта ў гэтай ідзеі папулярызацыі беларускай мовы праз папулярны серыял, менавіта ты і твоя каманда, яны ўсё ж таки значную ролю адыгралі. Ну, мы зрабілі тое, што ад нас залежала, так. Ну і скажы, зараз, пасля ўсяго таго зробленага і ўвогуле пералічанага, табе не страшна па вуліцах Мінска хадзіць? Абсалютна нічого не памянялася. Я як хадзіў, так і хаджу. Больш то я цяпер больш езджу на ровары, але і хаджу так жа, як хадзіў да нейкіх там падзеяў, якія больш для кагосьці сталіся навіною. Для мяне было пэўная, скажем, нечаканасць, што гэта такі рэзананс выклікала, таму што я па шчырасці ні ад кога нічога не хаваў. І вось калі казаць пра вось гэты там свой персанальны выбар на прэзідэнцкіх выбарах мінулых, гэта ведалі тыя, хто там неяк запытваліся. Я нават знайшоў скрыншот, зрабіў на всякі выпадак, раптам Фейсбука заўтра не стане, 3гадовай даўніны. Ён дагэтуль вісіць каментар пад адным з фотаздымкаў у маім профілі, дзе я спакойна адказваў, што Тацяна Караткевіч запрасіла там з ёю праехацца па рэгіёнах, там якіхсьці Наваградскі, нейкі яшчэ. Але паколькі я не падтрымліваю Тацяну Караткевіч у палітычным, гэтым ейным удзелу не прымаю ў яе кампаніі, таму мне не выпадае ехаць, бо я галасаваў за Александра Григоровича. Нема, як бы... 3 гады таму ты фактычна зрабіў вот гэтае, прызнанне, скажем так, і ніякай рэакцыі не было. Абсалютна, яно нікому не было патрэбнае. Да пары да часу, як аказалася, ляжала сабе проста, а потым чамусьці выбухнула і... выбухнула. Па вуліцах я хаджу так же, як хадзіў. Тым не менш, глядзі, я пералічыў удзельнік плошчы 2010. Ты сапраўды быў на плошчы? Так. І прычым не за АМОНам, не глядзеў так збоку, як у астатніх удзельнікаў мітынгоўцаў ганяюць, а быў менавіта сярод мітынгоўцаў. Там... як сказаць, сярод мітынгоўцаў. Я быў сярод тых, хто прыйшоў выказаць свой пратэст. Я, натуральна, не быў блізка ля вось тых, скажем, там, назовем яе, лініі барацьбы і сутыкнення, дзе ўжо адбываліся нейкія там пагромы, шкло і ўсё астатняе. Невядома, кім учыненыя, да сёння не ясна, хто гэта зрабіў. Але я быў у натоўпе, скажем так. І калі пачаліся брутальныя дзеянні, я проста быў не адзін, я быў з жонкаю, і на мне была пэўная адказнасць, у тым ліку за ейны стан здароўя. І ўсё, і калі я пабачыў, як там даволі жорстка адбываюцца падзеі там і з дзяўчатамі, і ўсё, я проста ўзяў яе. Я не памятаю, на што, ці на метро, ці, напэўна, на метро мы спусціліся там каля БДУ пераход на плошчы, дзе Ленін стаіць, і мы селі, адтуль з'ехалі, калі ўсё пачалося разгон. Вы прыйшлі на плошчу, каб выказаць свой пратэст. Так. Вы бачылі брутальны разгон плошчы 2010. Ты бачыў, што разганяюць гэты мітынг амапаўцы, і як потым сказаў Александр Лукашенко на прэс-канферэнцыі, асабіста па яго загаду гэта рабілі. І пасля ўсяго гэтага ты пайшоў і прагаласаваў за Лукашенко. Гэта адбылося ўжо праз 5 год пасля таго.
па-першае. Па-другое, Ну, такія падзеі доўга трымаюцца ў памяці. я ні ў якім разе не выступаю адвакатам таму, што было зроблена кімсьці ў 10-м годзе, у 6-м. І я ні ў якім разе не з'яўляюся фанатам. Вот тое, што мне пачалі прыпісваць людзі, што я нейкі там адэпт, лукашыст ці нешта яшчэ, я, вот, каб ясна і выразна гэта прагучала, я ні ў якім разе не з'яўляюся прыхільнікам Александра Григоровича Лукашэнкі як адзіна магчымага ў свеце кіраўніка для Беларусі і лепшага і назаўжды. Хто гэта каму сказаў калі? Я такога дакладна нікому і ніколі не казаў. Але калі ў мяне быў канкрэтны бюлетэнь у 15-м годзе, дзе быў шэраг прозвішчаў, по-моему, 11 іх там было, я рабіў выбар у межах канкрэтнага спісу, я ведаў людзей, якія у тым спісе многіх персанальна. Я ведаў, якую павестку яны у выпадку чаго, ну вось, напрыклад, маё сяброўства з Тацянай Караткевіч не замінае мне быць шчырым з ёю, я ж за сябе кажу, і калі я з ёю размаўляў і дасюль размаўляю, я і па сёння лічу, што барані Бог якімі-небудзь неверагоднымі там збегам абставінаў занясі яе ў прэзідэнцкае крэсла, ну, была б вялікая бяда для краіны. Яна нават не звязаная персанальна з Тацянай Караткевіч, проста была б вялікая бяда, на мой погляд. Таму я галасаваў, зыходзячы з выбару з 11 варыянтаў, а не за тое, што, я прыпомню этому чалавеку, што там у 10-м годзе нам не далі дайсці там, не ведаю, дакуль там кудысьці дайсці. Прычым, зноў жа, хто хацеў дайсці і з якімі мэтамі, это яшчэ трэба разбірацца. Бо я ў 10-м годзе галасаваў за Владзіміра Пракопавіча Некляева, які нават да плошчы не дабраўся. І таму мой кандыдат, скажем так, выбыў, і мне на плошчы ўжо невялікая роля заставалася. Добра, вот калі браць спіс, вот як ты кажаш, спіс там з 10 ці 11 кандыдатаў у прэзідэнты на выбарах з 2015 года. Добра. Ты лічыш, што, скажем, Тацяна Караткевіч, як твае словы цытуючы, не дай Бог, калі яе занясе ў прэзідэнцкае крэсла. Я так лічу. Да, ты так лічыш, да, ну я ж так і сказаў. Тым не менш, там былі іншыя людзі. Там, скажем, ты выступаеш паслядоўным, паслядоўна прасоўваеш і папулярызуеш беларускую мову. Быў кандыдат, які гатовы таксама ўсё рабіць дзеля гэтага вот адраджэння, прасоўвання, папулярызацыі. Кандыдат ад партыі БНФ. Чаму за яго не было галасаваць? Ну, ёсць жа заўсёды суб'ектыўныя адчуванні ад чалавека. Я вельмі паважаю спадара Рыгора, мы з ім знаёмыя, персанальныя, у нас даволі добрыя стасункі, ніякіх там, скажем, чорных котак паміж намі не прабягала. І я ягоны ўнёсак на яго ўзроўні, які ён робіць, адзначаю і паважаю. Але калі спытаць у мяне, ці верыў я ў тое, што рэальна ён можа перамагчы на тых выбарах, я ў гэта не верыў. І, паўтаруся, я рабіў выбар, зыходзячы з таго на тую сітуацыю, што калі пачнуцца кардынальныя змены, так званы крыгаход, і пойдуць тактанічныя пласты, і можа паляцець у тартарары даволі шмат таго, што крывёю і потам усімі беларусамі, не толькі Александром Лукашэнкам, усімі беларусамі ўжо як-ніяк сцэментавана, таму што мы ж, калі робім пэўны палітычны выбар, мы нават не столькі часцяком за асобу галасуем, колькі за тое, што можа стацца, або, напрыклад, чагосьці не станецца. Таму мой выбар, гэта ніякі не выбар за Лукашэнку. Гэта, калі хочаце, я ўжо дзесьці это пісаў, адказваў людзям, гэта проста выбар, я абіраў найменшае зло з тых, як я это разумею, якія варыянты магчымыя былі, разгортвання падзеяў наступных. Добра, ну вот ўсё ж таки мне просто цікава, з таго, што вот зроблена Александром Рыгоровичем, вот то, ну хорошо, з таго, што мы маем на сённяшні дзень, што вот палітычная сістэма, эканамічная сістэма, што было б зламана гэтым крыгаходам, а дакладней прыходам іншага чалавека ў прэзідэнцкае крэсла? Ну вось ёсць прыклад Крыма, ёсць прыклад усходняй Украіны, дзе зараз адбываецца тое, што адбываецца. Тут жа не справа ў тым, што будзе зламана штосьці, што збудаваў нейкі там чалавек. Справа ў тым, што проста дзяржава магла перастаць існаваць,
І чалавек, які трапіў бы, я чаму кажу, не дай Бог Тацяну, напрыклад, Караткевіч занесло б у крэсла прэзідэнта, ён бы не даў рады проста гэтым працэсам, папросту не паспеў бы агойтацца і ачомацца, наколькі маланкава бы ўсё адбылося, бо якраз людзі, якія чакаюць, ну, магчыма, я просто не могу быць там дакладна ўпэўнены, я свае адчуванні кажу, которые рыхтуюцца да таго, што вось тут можа быць нейкая нестабільнасць, і з гэтай нестабільнасці мы хутенька скарыстаем. Гэта ж прадэманстравана было падзеямі ва ўкраіне ў 2014 годзе. Ну, вот пасля 10-го, праз 4 гады ва ўкраіны кавалак раз і няма. І хто пра гэта мог падумаць у тым яшчэ 10-м годзе? Ды ніхто. А людзі там, ну, дзесьці, рыхтуюцца, маюць планы на выпадак, што рабіць, калі там раптам у іх нейкія пачынаюцца неяснасці ўсярэдзіне. І таму я галасаваў за умацаванне і захаванне Беларусі ў першую чаргу, паўтаруся, абіраючы найменшае зло. Мне хапае пры гэтым адэкватнасці і цвярозасці ацэньваць Александра Лукашенко як асобу. Я лічу, што ён такі ж чалавек, як і любы іншы, са сваімі плюсамі і мінусамі. Не факт, што хтосьці з нас у тым крэсле не праявіў бы значна горшыя якія-небудзь рысы ці лепшыя. Ну, то бок гэта мы не можам ацэньваць, это ўмоўны лад. Але па тым, што ёсць, па факце, ён сцэментаваў як-ніяк вакол сябе сістэму, за захаванне якой, бо яна была тоесная захаванню суверэнітэту Беларусі, я аддаў голас. Я нікога, вот мне там закідаюць, што ты ж твой выбар можа там паўплываць на чыесьці думкі, ты там столькі добрага зрабіў, таму людзі могуць это прыслухацца. Вот калі б я выйшаў у тым 10-м годзе, агітаваў за яго актыўна. Вот я просто хочу зняць усе гэтыя інсінуацыі, што я не ў штаб, і просто каб людзі разумелі, што я не апынуся заўтра ў штабе Лукашэнкі і не пайду за яго кагосьці пераконваць, галасаваць ці нешта яшчэ. Я просто зрабіў выбар за найменшае з тых горшых сцэнарыяў, якія маглі, на мой погляд, адбыцца. Я прыгадываю любимое слово, фраза у Лукашэнкі, якая з'явілася менавіта пасля падзей 2014 года. Яна гучала так: вы хочаце так, як ва ўкраіне, намікаючы і на Крым, і на Донбас, усё гэта такое, і скіроўваючы гэта там прыхільнікам нейкіх там дэмакратычных пераменаў, а тым больш прыхільнікам беларускага майдана. Так вот, ты прадукт, атрымліваецца, вот гэтага ўздзеяння Лукашэнкі. Я не хачу, як ва ўкраіне. Ну, вот зноў жа, вот все спробы зрабіць з мяне адваката Лукашэнкі, я іх шчыра не разумею. Я зараз не пра адвакацтва, а пра то, што на цябе паўплывалі гэтыя словы. Ды не, па-першае, ён іх казаў ужо, як ты сам кажаш, пасля падзеяў ва ўкраіне. А я галасаваў, калі ставіў птушачку насупраць яго прозвішча. У 15-м годзе. Ну, можа быць. Я, дарэчы, калі казаць пра там выказванні, я ж іх не калекцыяную все да аднаго. Я не сачу за за кожнай драбніцай, і я не з'яўляюся ягоным аматарам і фанатам, каб калекцыянаваць яго выказванні. Я просто па адчуваннях, калі вот ёсць выбары, у мяне запытваюць, зялёнае ці сіняе, я па сваім адчуванні абіраю тое, што я адчуваю у выпадку з дзяржавай, потому што ў маім жыцці ўвогуле дзяржава мала прысутнічае. Ну, я ўсё ж такі, я гатовы патлумачыць, што азначае найменшае зло вот у маім выпадку, таму што людзі чамусьці прыпісваюць мне адваротнае, што ты за Лукашэнку, значыць, ты супраць там таго. Ну, ні ў якім разе. Я наогул да дзяржавы даволі, скажем так, вот там у тым інтэрв'ю Сергей Ціхановскі, калі мы там размаўлялі, сказаў, у нас паліцэйская дзяржава. Яна паўсюль паліцэйская. Яе сутнасць дзяржавы — гэта такі як бы арбітр, які паміж грамадзянамі, калі ў іх там паміж сабой яны дамовіцца не могуць, то ёсць суды, ёсць там пэўныя інстытуцыі, которые вырашаюць гэта пытанне. Раней там да пана хадзілі, каб вырашыў, хто мае рацыю, хто не. Цяпер суддзя гэта вырашае. І там взять казкі ранейшыя пра цмока. Чытаў казкі калі-небудзь? Ну вось у маім разуменні, што такое дзяржава? Это вось вот раней быў цмок, которым ён прылятаў, і каб людзі сабе жылі спакойна, там рабілі свае справы, займаліся гаспадаркай, прылятае цмок. І каб ён усё гэтае там паселішча не спапяліў, не зжэр, людзі неслі яму ахвяры, там дзяўчат нейкіх маладых прыгожых, золата, срэбра, і ён іх пэўны час не чапаў. Вот у маім разуменні вось што такое дзяржава. Я выбачаюся, пераб'ю цябе. У нас кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Працягваем разбірацца са стакгольмскім сіндромам Алеся Квіткевіча пасля кароткага выпуска. Дыягназ далі. Круто.
Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. 13 верасня на мазырскім участку буравых работ філіяла маладзечанскага ўпраўлення «Газпрама Трансгаза» Беларусь загінуў 56-гадовы работнік. Падчас установкі жалезабетоннай апоры высакавольтнай лініі разарваўся трос, які ўтрымліваў апору. Яна звалілася на электраманцёра і чалавек памёр на месцы. Следчы камітэт займаецца цяпер гэтай справай. Андрей Горват, пісьменнік, на адзін дзень вернецца ў дворнікі Купалаўскага тэатра. Усё гэта 21 верасня ў рамках першага тэатральнага пікніка. Такім чынам купалаўцы плануюць адзначыць пачатак двойчы юбілейнага 100-га сезона. Свята пачнецца на галоўнай сцэне і працягнецца ў Аляксандраўскім скверы ля тэатра. Там будуць шпацыраваць персанажы спектакля ў тэатральных касцюмах. Можна будзе зрабіць селфі з імі, а таксама з дэкарацыямі і рэквізітам. А ролю дворніка прыме пісьменнік Андрей Горват. Будзе ісці таксама онлайн-трансляцыя спектакля па ягонай кнізе «Радзіва Продок». Усё гэта, нагадаю, 21 верасня ў будынку і ў Аляксандраўскім скверы. Геннадзь Давыдзька адмовіўся дэбатаваць у жывым эфіры Еўрарадыё са сваім супернікам Юрыем Губарэвічам. Нагадаю, абодва палітыкі праходзяць па адной акрузе. Старшыня Белай Русі Геннадзь Давыдзька і лідар руху за свабоду Юрый Губарэвіч ідуць па 107-й акрузе. Раней Давыдзька заявіў, што не супраць дэбатаў, але толькі пасля рэгістрацыі абодвух кандыдатамі ў дэпутаты. У адказ Губарэвіч прапанаваў не чакаць рэгістрацыі, зладзіць дэбаты ўжо цяпер, на што спадар Давыдзька заявіў: вось калі ён будзе кандыдатам у дэпутаты, тады ў межах заканадаўства сустрэнемся і пагаворам. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і ў мяне ў гасцях Алесь Квіткевіч, кіраўнік культурніцкай пляцоўкі «Прастора Бай», які на мінулым тыдні шакаваў усіх сваім прызнаннем, што ў 2015 годзе галасаваў за Александра Лукашэнку. Хаця, вось як высвятляецца, 3 гады таму Алесь ужо не хаваў таго і пісаў нават у Фейсбуку, што да, ён аддаў свой голас не за Тацяну Караткевіч, якая яго нават агітавала ўвайсці там у яе каманду. Ну, не агітавала, скажем, запрашала, але это, ну, такія нашы размовы, такія паўсяброўскія. Містер, дазволь я скончу думку вось гэтую пра ролю дзяржавы, маё разуменне наогул, што такое дзяржава, і таму, можа быць, больш стане зразумелыя матывы, мае там рашэння за таго, за іншага. Так вось, на мой погляд, вось гэты цмок, які ранейшы быў, якому прыносілі у ахвяру дзяўчат там золата і срэбра, каб ён пэўны час не чакаў. Ну, чым это адрозніваецца ад таго, што зараз грамадзяне плацяць падаткі і ёсць нейкі цмок, які там, ну, умоўна забяспечвае бяспеку вот этих вот, як бы, пасе гэтую тэрыторыю і абараняе ад іншых цмокаў. Крышуе. Вот. І можна змяніць, безумоўна, там, я памятаю, калісьці ў дзяцінстве гуляў гульня такая «Героі мяча і магіі». Можна змяніць цмока там чорнага, чырвоны, белы, ну, але сутнасць ад гэтага не зменіцца. Таму калі мне там кажуць, у нас паліцэйская дзяржава, то яна паўсюль такая. Калі я каля Пізанскай вежы стаю, і там узброеныя да зубоў, там столькі зброі у іхных там карабінераў, што ў мяне адчуванне, што дзесьці паблізу ідуць вайсковыя дзеянні. Тое самае ў Парыжы, там шмат у якіх краінах Еўропы, і дзяржава паўсюль адна і тая. Паглядзець не трэба, проста можна выйсці, далёка не ехаўшы, выйсці за межы свайго такога чорнае-белае сусвету, дзе ўсё проста, альбо свае, або ворагі, і проста паглядзець у Ютубе там на бесчынства амерыканскіх паліцэйскіх, ну, гэта хапае паўсюль у свеце. Не трэба рабіць нас такімі унікальнымі, што у нас все так дрэнна, а там все так добра. Я ездзіў і бачыў і там, і маю магчымасць параўнаць. Сутнасць дзяржавы нідзе не адрозніваецца і нічым. Больш за тое. Вось, калі казаць пра
так званы дэмакратычны заходні там ліберальны свет. Вось зараз ты запытаў, ці штосьці змянілася, нічога не змянілася. Мы як рабілі свае справы, так і робім. І вот адзін з працэсаў, мы зараз праводзім перамовы з досыць буйной галівудскай студыяй, вельмі вядомай, пра тое, каб быць дыстрыбутарам іхных відэафільмаў ужо беспасярэдня ў Беларусі, таму што зараз фільмы ў Беларусі паказваюць расійскія пракатчыкі, тут ёсць проста там філіалы іхныя дачынныя кампаніі. А мы размаўляем пра тое, каб быць, і гэта будзе прэцэдэнт, калі так станецца, што упершыню ў Беларусі беларуская кампанія набыла правы там на досыць сур'ёзны пакет фільмаў і паказвае іх па-беларуску у Беларусі. І вот там вот з таго боку, з пункту гледжання арганізаванасці структуры, там настолькі ўсё іерархічна, настолькі ўсё, ну, каб ты просто разумеў, што там няма ніякай нават блізка дэмакратыі, вот этих всіх там гарызантальных, это я не ведаю, для каго яны расказваюць і здымаюць фільмы, але ў рэальнасці ўсё, што датычыць там нейкіх вялікіх грошай, сур'ёзных рашэнняў, там усё вельмі чётка іерархічна. Ты размаўляеш з пэўнага ўзроўня менеджерамі, яны там з табой перамовы прыкажуць, окей, мы пайшлі там туды да сябе наверх, там з пэўным начальнікам абмяркуем, яны тыя довады, якія аргументы пачулі ад цябе несуць туды, там атрымліваюць ці зялёнае святло, ці не, і потым да цябе вяртаюцца з адказ, а то яшчэ можа да свайго начальніка пайсці, то бок гэта, і таму перамовы, дарэчы, гэтыя там такія зацяжныя, доўгія, это не то, што мы з табой селі, паразумеліся, і ўжо ўвечары можам пачаць працаваць. Там месяцамі гэтыя перамовы займаюць часу, і там, на захадзе, пра які мы думаючы, што ў нас все дрэнна, а там усё добра. Мы наракаем на то, што ў нас тут іерархічнасць, там все патрыархальна, архаіка, цёмны лес. Там все гэтак сама. Проста шыльду здолелі стварыць вельмі такую прикольную. І то, што палітыка даўным-даўно ператварылася ў шоу-бізнес, ну это ж ні для каго не сакрэт, калі кандыдаты ў суседняй краіне прыходзяць на стадыён для таго, каб паразмаўляць, ну, правесці дэбаты. Гэта што? Гэта відовішча, гэта ніякая не палітыка, не там прыняццё рашэнняў, адказнасці і гэтак далей. А ўсё ж такі ў любой сістэмы павінен быць адказны. Ну, то есть чалавек, які нясе адказнасць. Вот сёння так склалася, просто это ягоны, напэўна, і крыж, і можа, і там, не знаю, шчасце, нешчасце. Ну вот Александр Лукашенко адказны за тое, так ён сам зрабіў, і так ён, можа, і закладнікам з'яўляецца этой сітуацыі, ён адказны за тое, што будзе з краінай. Атрымліваецца з тваіх слоў, што ты перакананы, асабліва ў апошнія гады, што менавіта Лукашенко гэта гарант незалежнасці і суверэнітэта Беларусі на дадзены момант, прынамсі. Ну, я намагаюся цвяроза глядзець на рэчы, і у мяне няма ніякіх, дарэчы, ілюзіяў, што гэта там будзе вечна, што это можна нейкім чынам закансерваваць, захаваць там на стагоддзі. Не, я бачу, што адбываецца ў свеце, якія тэндэнцыі, і это і нашмат далей за нас і ў Расіі, і яшчэ туды далей і ў Індыі, і ў Іране. Усё тое ж адбываецца. Ну, то бок, як бы такая хваля дэмакратыі, як бы пакрысе ідзе, проста яна ідзе з захаду на ўсход. І ў нас будзе ўсё тое, што зараз там у Польшчы, Літве, Украіне, ідзе яшчэ, будзе ўсё тое ж. Проста пытанне часу калі. І, ну, Александр Григорьевич, для мяне проста на сёння з'яўляецца выразнікам яшчэ, ну, як бы, нейкай не вельмі актыўнай вот этой дэмакратызацыі, которая разам з нейкімі станоўчымі рэчамі можа прынесці і не вельмі станоўчыя рэчы, як я іх для сябе персанальна, паўтаруся, ацэньваю. Таму што хтосьці можа вельмі чакае, пакуль у нас там, ну, вот будзе ўсё тое ж, я не хочу просто пра, як бы, там нейкія негатыўныя моманты казаць, ну, але ну, все будзе так. Неважна, колькі яшчэ Александр Григорьевич прабудзе, пасля яго дакладна все просто больш імклівымі тэмпамі пачнецца. Ва ўкраіне сёння імклівымі тэмпамі ідзе так званая еўрапеізацыя. У нас яна пачнецца, як толькі не будзе Александра Лукашэнкі. І я не ведаю, у 2020 годзе я сказаў, што прагаласую, калі нічога не памяняецца. Я сапраўды прагаласую, калі нічога не памяняецца, таму што, ну, я бачу, што адбываецца ў свеце, і не ўсё з гэтага мне адназначна падабаецца. Я не гатовы бегчы ў першых шэрагах за тое, што, на мой погляд, можа там заўтра, паслязаўтра быць у нас рэаліямі, і маёй, напрыклад, сям'і, маім дзецям,
я, ну, не ўсё з таго, што сёння на захадзе адбываецца, я хацеў бы перадаць сваім дзецям. Гэта што тычыць майго персанальнага выбару. Паўтаруся, я нікога ні за што не агітую, не заклікаю, адвакатам Лукашэнкі не з'яўляюся і ні ў які перадвыбарчы штаб ягоны ці там нейкіх іншых ну, кандыдатаў не імкнуся. Тым не менш, з аднаго боку, глядзі, ты сказаў пра тое, што зараз дамаўляецеся з буйной заходняй кампаніяй, каб... Ну, вядзем перамовы. Да, вядзеце перамовы пра тое, што каб сур'ёзныя там нейкія мультфільмы, фільмы першымі тут паказваць і на беларускай мове. Я ўжо не адзін раз сказаў, што ты паслядоўны прыхільнік і папулярызатар беларускай мовы. Для цябе не сакрэт, ты добра ведаеш, у якім стане стала беларуская мова за апошнія гады, дзякуючы ў тым ліку і Александру Лукашэнку. Ну, дзякуючы ў двукоссі, так? Да, дзякуючы ў двукоссі, таму што ён калі і выкарыстоўвае нейкія беларускія словы альбо выказванні, то толькі дзеля того, каб грэбліва пра нешта сказаць. Сыходзячы вось з гэтага, вот тут вот няма нейкага такого дысананса, вот ты за гэта, а ён супраць гэтага, і ты за яго падтрымліваеш. Зміцер, я прывяду просты прыклад. Вось тое, што робім мы зараз, гэта тое, што мы можам зрабіць у дадзеных варунках. Не я яго да ўлады прывёў, не я адзін вырашаю мяняць яго ці пакідаць. Мы са свайго боку. Вот зараз будзе там абраны парламент новы. Мы падрыхтавалі, там, у звязцы юрысты працуюць, прааналізавалі заканадаўства ў сферы культуры і кінематографа не толькі суседніх краінаў, там, па прыкладзе Украіна, Польшча, Латвія, Літва, з кім мы непасрэдна мяжуем, а і з такімі краінамі, у якіх некалькі моваў сітуацыя, як і ў нас, там, у Бельгіі, у Словаччыне адна мова, але таксама там абавязкова дубляваць на яе нават чэшскія фільмы, хаця яны з'яўляюцца зразумелымі для славакаў. Там у Фінляндыі шведская і фінская мовы з'яўляюцца дзяржаўнымі, і там таксама ёсць закон. Нават у Каталоніі, ну, каб вы разумелі, недаўні закон пра кінематограф прымушае дыстрыбутараў не менш за 50% відэакантэнта паказваць на каталанскай мове. Ну і там з указаннямі на дакладныя прававыя акты іншых дзяржаваў. З канкрэтнай прапановаю мы падрыхтавалі канкрэтную фармулёўкі, у якія заканадаўчыя акты ў нас, якія патрэбна ўнесці змены, там кодекс культуры, ну і гэтак далей, якія рэгулююць эту дзейнасць, што патрэбна падправіць у нашым заканадаўстве, каб мы займелі выбар, ну, як гледачы я маю на ўвазе, каб у нас было, як Канстытуцыяй задэкларавана роўнасць моваў, каб мы прыходзілі ў кінотэатр і дыстрыбутары абавязаныя былі забяспечыць выбар. 50% фільмаў па-беларуску, 50% па-руску. Далей глядач вырашае, на што яму ісці, на тое, што яму больш даспадобы. І я цвяроза усведамляю, што мы робім тое, што мы робім у межах канкрэтнай дадзенай сістэмы. І я раблю тое, што магу зрабіць у межах гэтай сістэмы. Проста калі я не буду гэтым займацца, а буду у гэты ж час займацца палітычнай барацьбой актыўна, я проста значна менш эфектыўны буду вось у той працы, пра якую я толькі што распавёў, усё гэта падрыхтаваць, бо я ў адрозненне ад людзей, якія мне там паназакідвалі гневных каментарыяў, многіх з іх я ведаю персанальна, я, як мне падаецца, трошкі ведаю, колькі часу праходзіць ад ідэі часцяком да яе рэалізацыі. Таму калі я буду яшчэ займацца не тым, што трэба займацца... А яны ад цябе не патрабуюць, каб ты займаўся тым, чым ты не хочаш займацца, ці каб ішоў у палітыку вялікую? Ты проста не ўсё чытаў. Там не то, што патрабуюць. Там чаго толькі не было. І шизофрэнікам мяне называлі, і пабіць, і не хату спаліць. Я проста шчыра спадзяюся, што вось гэтыя людзі, якія гэта пісалі, няхай, можа быць, нават не цяпер, але праз нейкі час змогуць паглядзець вось у гэта, тое, што яны пісалі, не хтосьці за іх, а яны, як у сваё ўласнае люстэрка, і ўбачыць, што, а можа быць, таму Лукашенко ва ўладзе ўжо столькі часу, што мы такія. Это не я прыдумаў, што кожны народ мае тую ўладу, якую заслугоўвае. Калі мы, там нават не, я раней думаў, ёсць людзі, для якіх там ёсць
толькі простае падраздзяленне свой-чужы. Там нават не свой-чужы, а ёсць маё меркаванне і неправільнае, а ў тых людзей ёсць маё меркаванне і варожае. І як можна пра нешта дамаўляцца з людзьмі, которые нават не гатовыя цябе пачуць, выслухаць і хаця б паспрабаваць аргументаваць сваю пазіцыю. Ты для іх проста вораг і здраднік па дэфолце, проста па вызначэнні. За тое, што ты там пра кагосьці сказаў, што ты за яго галасаваў. Такое. А справу рабіць усё роўна патрэбна, бо за нас гэта хто зробіць? І проста чакаць і там наракаць, што вот дзяржава хай за нас это ўсё зробіць. Но яна не робіць, ці яна там робіць, што яна лічыць патрэбным, а гэтыя пытанні, скажем так, не вельмі ёй актыўна на павестцы дня. Значыць, мы самі мусім сабе зрабіць беларускія фільмы, беларускія аўдыёкнігі, там музыку і гэтак далей. Я натуральна лічу, што дзяржава мусіць спрыяць у большай ступені беларусізацыі у адэкватных разумных межах, нават так, як у нас папросту запісана ў Канстытуцыі. Дарэчы, у нас ёсць усе заканадаўчыя акты, нармальны кодекс аб культуры на беларускай мове, там, дзе прапісана, што адным з прыярытэтаў дзяржаўнай палітыкі павінна з'яўляцца спрыянне беларускай мове, бо яна з'яўляецца адным з найважнейшых элементаў фарміравання беларускага менталітэта. Это амаль даслоўная цытата. Ты ведаеш, што ў законе аб чыноўніках, ці як ён там правильно называецца, прапісана, што чыноўнік абавязаны валодаць двумя дзяржаўнымі мовамі, рускай і беларускай. Лукашенко той же самы чыноўнік вышэйшага некага звена. Ні разу ён фактычна там пэўныя моманты былі, там прамова там на парадзе, там нейкая адна, але ён па-беларуску не выступаў, ён сам парушае гэта заканадаўства. Пра што можна казаць? Зміцер, яшчэ раз, тое, што і мне персанальна можа не падабацца там, ці я б хацеў, каб было неяк крыху па-іншаму, не замінае мне ўсё ж такі старацца цвяроза глядзець на сітуацыю і спрабаваць зрабіць тое, што я канкрэтна магу, тое, за што я гатовы ўзяць адказнасць, у межах той сітуацыі, якая склалася. Я ж калі выходжу на двор, я не замаўляю надвор'е. Яно ёсць такое, якое ёсць. І той самы палітычны лад, я яго не усталёўваў адзін, я яго і не змяню адзін. Я магу там прыкладаць намаганні, і я, дарэчы, і прыкладаю намаганні, каб ён эвалюцыйным шляхам трансфармаваўся ў, напрыклад, там больш беларускі. Але скажем, адсутнасць палітычнага радыкалізму з майго боку многімі зараз расцэньваецца як ледзь не там здраднік і все такое. Я это не магу зразумець. Добра, павядзеш ты сваіх дзяцей у дзіцячы садок, там у школу і сутыкнешся з праблемай, каб яны атрымлівалі выхаванне і адукацыю па-беларуску. Каго ты будеш может быть, не проклинать, а, скажем, кого виноватить? Никого виноватить кого будешь? И не проклинать, и не виноватить. Я не буду никого, потому что это не конструктивная штука. Я, по-перше, не збираюся, я уже 10 про это отказывал там камусьці ў каментарыях, што не збіраюся перакладаць адказнасць за выхаванне і адукацыю сваіх дзяцей на кагосьці. Ні на настаўніка ў школе, ні на сістэму адукацыі, ні на прэзідэнта. Яны у меншай ступені адказныя за выхаванне і адукацыю маіх дзяцей, чым я сам. Таму, калі я вырашу, што іх трэба адукаваць і выхаваць. Дарэчы, у маіх дзяцей няма праблемы з беларускай мовай, і я не ўпэўнены, што яны ў іх калісьці наогул з'явяцца. А калі стане так, што трэба будзе больш намаганняў прыкладаць мне, каб яны працягвалі сваю адукацыю па-беларуску, я іх прыкладу. І я ўпэўнены, што я дам рады гэтай задачы, мае дзеці будуць ведаць мову і будзе з гэтым все нармальна. А наракаць, што нехта там штосьці не забяспечыў, можна, вядома, але ад гэтага дзеці больш беларускамоўнымі не стануць. Добра, давай на заканчэнне. Ўсё ж такі, скажы мне, ці не шкадуеш ты, што прагучала гэтае прызнанне і што яно атрымала такі розгалас? Я да чаго гэта пытаюся? Да таго, што ты вот кажаш, што вот тыя людзі пісалі мне тое, сёе, але ёсць пэўныя людзі, да якіх ты ставішся з павагай. Абсолютно так. І, да прыкладу, той же самы Зміцер Дашкевіч. Вот я сомневаюся, што ён пасля ўсяго гэтага падасць табе руку. Вот, і так думаючы, вот я гэта сказаў, і ён мне зараз, вот такі чалавек, там, Дашкевіч, там, ці яшчэ там хто-небудзь з тых людзей, якіх ты паважаеш, не падасць мне руку, лепей я б прамаўчаў. Вот няма такога? Ведаеш, нагадала мне вельмі добрыя словы на гэты конт, калісьці сказаў Сергей Михалок. Мы неяк сядзелі ў Киеве. Я памятаю, што ён пра незалежных журналістах сказаў. Не, это недавно. А это было даўней. У яго на той час малодшага, а цяпер ужо сярэдняга сына Макара быў дзень нараджэння, і мы таксама з сям'ёй прыехалі.
у нас просто моя старэйшая дачка і яго сярэдні сын прыблізна аднолькавага ўзросту, і мы сядзелі там, дзеці сабе гулялі, мы размаўлялі, і Сергей сказаў такую рэч, ён тады атрымаў запрашэнне ад Юрыя Дудзя, і ён сказаў, што жанрам інтэрв'ю артыст сабе можа вельмі моцна нашкодзіць. Это, вядома, больш натуральна пра сябе меў на ўвазе, але я не лічу, што я сабе гэтым выказваннем нашкодзіў, бо як можна нашкодзіць сабе тым, што ты шчыра сказаў, калі хтосьці гэта не зразумеў ці інтэрпрэтаваў па-свойму, гэта пытанне да таго чалавека, хто гэта інтэрпрэтаваў для сябе. Я Змітру падам руку ў любым выпадку, а ўжо як ён, это ўжо пытанне чалавека. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас в гасцях быў кіраўнік культурніцкай пляцоўкі «Прастора Бай» Алеська Квіткевіч, які нам і патлумачыў сваю пазіцыю і прычыну з'яўлення свайго выказвання. Зміцер Лукашук быў у эфіры. Дзякую.